Вітаю! З вами Шпіцчунка і ви на каналі Пол Первого. Ви не поверите, але у Польшчы я, як і шматлікія беларусы, сутыкнуўся з праблемай выбару прадуктаў. А вырашыць яе мне дапаможа моя сённяшняя гостя. Фудблогер і повар Олеся. Подписывайся і пабеглі глядзець. Олеся, вітаю! Вітайкі. Ну што, адразу пачну з такога пытання. А што ты вось сёння ела на сняданак і на абед? На сняданак у мяне былі сырнікі са сметанай, а на абед у мяне былі дранікі са сметанай, без мяса. Сметану любіш? Люблю. Гэта ты так штодня харчуешся, ці не? Не. Штодня я стараюся рабіць нешта новае, бо як адным і тым жа харчавацца, яно прыядаецца. Вось я пра гэта і кажу, што у мяне самая галоўная праблема ў харчаванні, што я не магу разнастаіць свой рацыён. Вось уяві, у мяне на сняданак корм, на абед таксама корм, ды і на вячэру корм. Вось як разнастаіць свой рацыён? У мяне для цябе нешта ёсць, чакай. Это што? Гэта будзе для цябе такі новы від стравы з памеранцам. Ого! З павясеннем. Ого! Вось дзякуй табе вялікі. Вось гэта я люблю, калі адразу задабрываюць. То значыць, што я буду менш каверызныя пытанні табе задаваць. Добра. А яшчэ магу цябе здзівіць, зараз табе яшчэ нешта дам. О, бачыце, гледачы, што это? Глядзі, што мне яшчэ Ого! Што это? пальцы. Чые? А чыесьці? Это яны якія? Сінія хіба? Ну, хіба так. Яны такого сама колера, вось як мы з табой сёння апрануліся, ты таксама ў сінім, і я ў сінім. Але, ведаеш... І міска ў нас сіня, глядзі. Божачкі, всё сіняе. Але гэтыя пальцы, в адрозненне ад тых сініх, ужо ні за што не трымаюцца. Алеся, вось ты ў сваім інтэрв'ю калісьці казала, што беларусы ў міграцыі набіраюць вагу часта. Это што значыць? Пухнуць з голаду ці што? Ну, з голаду точно не, наадварот. Кучарава жывуць? Так. Не, ну, насамрэч, я таксама пачала працаваць і набрала 5 кілаграм, цяпер мне цяжка ад іх пазбыцца. Ну, бо тут ёсць другія стравы, которых у нас няма. Якія это? Ну, розныя. Часам гэта не вельмі карысныя стравы, якія прыгожа выглядаюць, і проста хочацца іх паспрабаваць, зразумець, пасмакаваць, што гэта такое, і з-за гэтага мы набіраем вес, бо хватаем усё, смакуем, але пазней хіба гэта ўсё стабілізіруецца, бо ўсё пасмакавалі і ўжо лепей. Ну, раз уж мы загаварылі пра дыеты, вось тут ужо да лета ўжо колькі засталося. Ці ёсць яшчэ шанец трошачкі прыйсці ў форму, так сказаць? Не, ну але калі пастарацца, то до конца лета можна прыйсці ў форму. До конца лета? Так. Так ужо навошта до конца лета? Там ужо зіма, і ўжо трэба, каб капіўся этот тлушчык, завязваўся. А можна таксама проста каждый месяц не пераядаць, трымацца, каб і зімой добра выглядаць і летам. Так, а як вось это? Як вось эту звычку прывіць да сябе? Самага простога пачнем, каб сняданне, абед і вячэра былі ў адной і той жа час. В сэнсе, адразу сняданак, абед і вячэру ўсё ў адзін час? Адзін раз паеў і ўсё, і свабоден. А той самай гадзіне, каб сняданне, напрыклад, было, як, не ведаю, а 8 гадзіне рана, абед быў, хай там, у час дня, а вячэра у 6 вечара, і вось. І пазней, як па вячэру, нічога ўжо не паджыраць. Як это? А як же это? Смачнюхі пад кіно там, ці што-нибудь такое? Вады папіць. Вады? Так, з мятай найлепей. З мятай? Так, каб лепей потом спалося. Таксама трэба яшчэ выйсці, прайсціся, свежым паветрам падыхаць, найлепей перад сном. Падыхаць это замяняе вячэру, так? Падыхаў паветрам. Звычайна, можа, ртом, так? Каб не носам, а ртом. Як атрымаецца. Такі яшчэ міф існуе. Вот што нельга на ноч есць, адзін такі дыетолог тоже кажа, нельга на ноч есть мясо с бульбой. Ну зачем есть мясо с картошкой? Ну съесть ты с селедкой ее там с рыбой. Можно ці не? Лепей не. Дрэнна будзеш спаць, дрэнна сябе будзеш чуць,
І ўвогуле такая страва, яна цяжкая, і яе лепей як мінімалізировать, як можна больш. То бок ён праўду кажа? Праўда. А што лепш на вечар з'есці? Нешта лёгкае, салату нейкую добрую з'есці. Каб здаравейшым быць, каб даўжэй пражыць, каб сябе лепей адчуваць. А яно табе трэба здаравейшым быць, даўжэй пажыць, ведаеш? Куды яны трэба? Бачыш, які свет? То адно, то другое. Куды тут жыць? Ну, а маладым заўсёды хочацца заставацца. Вяртаючыся да карысных прадуктаў, Так. я ўсё ж такі хачу цябе распытаць, пра якія канкрэтна карысныя прадукты можна гаварыць. І таму прапаную табе цікавую гульню. О, добра. А гульня будзе называцца, шаноўныя гледачы, выбіраем суперпрадукт. Я буду называць прадукты парамі, а ты выбіраць адзін з іх, які пройдзе ў наступны раунд. І суперпрадуктам стане той, які застанецца апошнім. Балгарскі перац ці шпінат? Шпінат. Шпінат ці курыца? Шпінат. Шпінат ці ласось? Ласось. Ласось ці сялера? Ласось. Ласось ці тунец? Ласось. Ласось ці сыр? Ласось. Ласось ці гарэхі? Ласось. Ласось ці памідор? Ласось. Ласось ці імбір? Ласось. Ласось ці маянез? Ласось. Ласось ці бурак? О. Добра, ласось. Ласось ці селядец? Ой, ну цяжка. Добра, ласось пакідаю. Ласось ці рыс? Ласось. Ласось ці морква? Ласось. Ласось ці часник? Ласось. Ласось ці яблыкі? Яблыкі. Яблыкі ці яйкі? Яблыкі. Яблыкі ці шпарага? Яблыкі. Яблыкі ці пячонка? Яблыкі. Яблыкі ці капуста? Яблыкі. Яблыкі ці авакада? Авакадо. Авакада ці сачавіца? Авакадо. Авакада ці грыбы? Авакадо. Авакада ці броккалі? Авакадо. Авакада ці грэчка? Авакадо. Авакада ці артішок? Авакадо. І ў нашай гульні перамагае авакада. А чаму, дарэчы, авакада? Што ў ім такого карыснага? Па-першае, хочу сказаць, што з авакадо я ведаю, што на другія прадукты то можа быць нейкая алергія ў людзей, а на авакадо это бывае рэдка, і таму яго можна і з'есці на сняданне, на абед, на вячэру. Можна зрабіць шмат смачных і разнастайных з яго страў. Таму я вельмі рада, што ў гэтай гульні выйграў авакадо. Алеся, пяройдзем да твайго блогу кулінарнага, які ты вядзеш. Скажы, а як увогуле прыйшла ідэя распачаць свой блог? Блог я пачала яшчэ, калі была ў Беларусі. Калі пачаўся ковід, мы перайшлі з мужам на здальнюю працу. Это што, то, што здалі, то і зарабілі, ці што? Не, мы з дому працавалі. І таму пачалі гатаваць для сябе. Цэлы час гатавалі, і пазней мне нейкіх шмат рэцэптаў назбіралася, і мне захацелася іх захаваць. Вось я тады залажыла першы свой блог. Ясна, ясна. А вось я што-то не бачу у цябе ў руках гэтых ножоў, як у цябе на аватарцы ў блогу. Стаіш такая з двумя ножамі, такая суворая. Як, дарэчы, кліенты не баяцца цябе? Думаеш, трэба змяніць фатаграфіі? Але, дарэчы, у мяне ёсць такая вялікая валізка, там у мяне ёсць, калі зараз 6-7 ножоў там будзе. І яшчэ ўсякіх розных штучак. Якіх это? Усякіх пінцэцікаў, усякіх такіх таркі, всякія розныя, сярэднія, маленькія. Я мог бяспечна ў таксоўцы ехаць дадому з працы, на працу, нічога не баяцца. Хіба што таксоўшчыкам трэба цябе баяцца? Ну, хіба так. Іншыя фудблогеры як да цябе ставяцца? І ты да іх як ставішся? Добра, з павагай. Я падпісана толькі на жанчыну адну з Італіі і на адну жанчыну з Беларусі, з беларускімі рэцэптамі. А гэты какабай? Не. Чаго? Ну, для мяне гэта не. Он же это самае, там, пастаянна штосьці пра ежу гаворыць. Хай там недзе нешта гаворыць, гэта не для мяне. А вось ведаю, што ты яшчэ стварыла сваю кнігу рэцэптаў, так? Ну, ёсць такая. І дзе ты ўсе іх взяла? Сама прыдумала?
Ці дзесьці падглядзела? Некаторымі рэцэптамі натхнялася на Пінтарэсце, былі падобныя. Дзе? На Пінтарэсце былі падобныя. Нешта недзе бачыла, можа, у тык-току, але ўсё перарабляла як бы пад сябе. За аснову у некаторых рэцэптах магла недзе паглядзець, але ўсё перараблялася, таму ўсе мае. Не крадзеныя. Не крадзеныя? Такого не бывае, ведаеш? Чаму? Пастаянна можна штосьці дзесьці падглядзець, ухапіць. Ну добра, калі нешта падглядзеў, падхапіў, але як дадаў ад сябе часцічку сябе, дадаў, гэта ўжо тваё. А, ты часцічку сябе, то бок это як хорошы кухар, который робіць дранікі. Так. Ведаеш рэцэпт сапраўдных дранікаў які? Бульба. Бульба, яшчэ, Яйка. яйка, яшчэ, Соль. соль, Перац. перац, так. І ўсё. А вось і не. Мука. Якая мука, ты што? Што ты яшчэ хочаш туды дадаць? Ну кроў кухара. Калі трэш бульбу, ну... У мяне ёсць для гэтага робот-машына, которая не сцірае мае пальцы да крові. Ты свой вось блог ператварыла, так бы мовіць, у працу, так? Стала працаваць прафесійным кухарам. І ты кажаш, што вось так прыйшла і цябе адразу ўзялі. Паказала свой блог і цябе адразу ўзялі. Всё так проста? Ну, мы яшчэ паразмаўлялі, было собеседаванне, мы паразмаўлялі, што мне цікава працаваць. Ён паглядзеў, шэф быў мужчына, ён паглядзеў, мы яшчэ загадзя паглядзеў мой блог, як бы... Быў падпісан на цябе, што ли? Не, бо у мяне ссылка была ў маім рэзюмэ. Так мы паразмаўлялі і дамовіліся, што я прыйду, паспрабую і паглядзім. У ім вельмі патрэбен быў чалавек, а я вельмі хацела пачаць, каб яшчэ працаваць у гэтай сферы. Распавядзі-ка пра унутраную кухню вашай кухні. Я, калі пачынала працаваць, я рабіла сняданкі ў гатэлі, але цяпер я перайшла, я цяпер раблю банкеты. Банкеты, вяселле, вот эти все. Вяселле, нейкія там спатканні. Хто забірае дадому ўсё, што не даелі госці? Нам не можна нічога забіраць. Не, ну вам-то не можна, але ж забіраеце ці не? Не. З'ядаюць працаўнікі. Усё, што пакідаецца, гэта ўсё можна пераўтварыць у новую страву. А, то бок это даюць этым, хто на заўтра на сняданак прыходзіць, недаедкі гэтыя, так? Не, гэта часцей дастаюць працаўнікі фірмы. Госці такое не дастануць. Насамрэч, там ёсць такі стандарт, што вось, калі ежа была на зале, калі яна на банкетах пастаяла гадзіну, яе вярнулі, то яе ўжо толькі з'есці альбо яе выкідаюць. Яе не можна нікуды больш далей пускаць. Нават перарабіць нічога не можна. Яшчэ з таго, што застаецца і будзе стаяць у лядоўні, тое можна перарабіць, а гэта ўжо не. Так а што гэта за гатэль такі растачыцельны, якім нельга забіраць з сабой? Тут такі гатэль у цэнтры Варшавы, 5 зорачак. Прям на глазах у Дуды. Дарэчы, ён адзін раз быў там у нас на банкетах. І што казаў? Не казаў, не бачыў, што потом адбываецца. Паеў, паехаў па сваіх справах. Так, заглянуў на абед. Ну, так вячэра была. На вячэру. Так. А каго яшчэ вы абслугоўвалі з такіх знакамітасцяў? Часта прыходзяць нейкія польскія зоркі, але я не вельмі іх ведаю. Я ведаю, што цяпер там жыве такая спявачка польская, Эдзіта. П'еха? Не, Гурняк. О, Эдзіта Гурняк. Яна там некаторы час, это яе любимый гатэль. А з такіх, нейкі... О, Гугл быў не так даўно. Хто? Гугл. Сам? Так. Сам прыйшоў. Алеся, вось ты ўжо колькі ў Польшчы жывеш? 3 гады. 3 гады? Нічога сабе. Ужо вось як экспертку цябе пытаю. Чым адрозніваецца, ці можа чым падобная беларуская і польская кухня? У нас вельмі падобных страў ёсць, асобна тых, которые з тых далёкіх гадоў пайшлі. Напрыклад, ёсць польскі журек, а ёсць яшчэ беларускі жур, который таксама гатавалі нашы продкі на Вялікдзень. Это вельмі падобныя стравы. Таксама нейкія такія, адрозненне скажу, польскай кухні для мяне вельмі цяжка. Яны ўсюды вельмі шмат дадаюць воцат. Усюды воцат. Это для чаго это? Я Каб жываты балелі потым? Мне то баліць потом жывот. Я не ведаю. Гэта яны так это ўсё любяць. Яны любяць усе тыя марынады робяць для любой стравы.
усюди загатують, у рондалі загатують воцет, добавлять там якісь приправи і маринують. Огурки, помідори, і у всього ти воцет усюди. А ось я чув часто, що поляки кажуть, ой, та вся кухня наша, ці страви все наші, там. Ось бігас, наприклад, вони вельми люблять бігас. Але бігас гэта наш так само. Во-во-во, я про это и хотел сказать. Я, ведаешь, вычитал так само. Так. Вычитал в одной книжце, что у Польшу бігас одна, то бок з Вялікага княства Літоўскага прывёз гэты Ягайла. Так, можа быць, і ўсе стравы іншыя, і жур той же самы. Так мы былі ж некалі разам усе, таму і стравы падобныя. Бігас, лепшы бігас, то моя бабуля рабіла. У сэнсе. Ну, яна гатувала самы лепшы бігас. Это як? Бігас? Чым ён быў самы лепшы, чым іншы? Бо ён бабулін быў. А вось яшчэ пра крамы скажы. Вось ты кажаш, што асартымент у польскіх крамах нашмат больше, чым у беларускіх. Ну, і не так, што я сказала, нашмат больше. Ён больше, лепшы. І што, это лепш? Ці горш? Ну, лепш. Можаш выбраць. У нас-то не было з чаго абіраць. Калі, напрыклад, мы сядзелі дома, як ковід быў, мы заўсёды сабе замаўлялі альбо з грына даставу, альбо з е-дастаўку, то там цяжка было. Трэба было часам камбінаваць, замаўляць 2 даставы, бо не ўсё было тое, што я хацела. А мы не выходзілі далёка ад дома нікуды. А крам у нас не было. А слухай, а можа быць, і не трэба это беларусам, бо ўсё ж такі беларусы выбіраць асоба і не прывыклі. А уяві, дзе-небудзь там у супермаркеце беларускім 25 відаў сыроў будзе. То ж людзі разгубяцца і пойдуць дадому галодныя. Я губілася тут на пачатку. Ну, глядзіш на гэтыя сыры і не ведаеш, што абраць, бо не ўмею абіраць нічога. І як, уже навучылася за 3 гады выбіраць? Трошкі ўжо так, ужо лепей мне ідзе. Яшчэ трохі тут пажыву і зусім навучуся выбар свой рабіць. Алеся, ну расказваю нейкую сваю эмігранцкую гісторыю цікавую. Та гісторыя трошкі дзіўная. Як я хацела пайсці... Ну, не хацела, я пайшла да доктара польскага. О, вось, цікава, ну-ка. Значыць, мне трэба было пайсці да неўролага. Я шукала доктара праз знанага лекаря. Гэта такі сайт у Польшы, дзе можна пашукаць, пачытаць водгукі. Я пачала глядзець. На дактароў водгукі? Так. Дзе ты такое відана? На знаным лекарі. Трэба зайсці, там яшчэ аплікацыя ўсё ёсць. Але лепей правярай. У Беларусі такого няма. У Беларусі, ведаеш, там па знаёмым знаныя лекары. Ну так. Але іх так няма. Не хапае, згодны. Я доўга чытала, і вось там спынілася на адной жанчыне. Я паглядзела, яна вельмі адукаваная. Была там недзе ў Амерыкі, стажыравалася, ў Англіі, там яшчэ недзе. І я паглядзела, што вось яна мне падыходзіць. Водгукі, я таксама было шмат водгукаў, і шмат было добрых. Ну, я сабе думаю, добра, як на рынку атрымліваецца. Так. Я вось выбрала і пайшла да яе. Якраз яна недалёка ад майго дома была, но я подумала, мне будзе зручна туды дабірацца. Значыць, я прыехала на трамваі, і так гляжу па карце, там больш нічога не ездзіць, мне трэба было ісці недзе 10 хвілін. Ну, я думаю, добра, я іду. Дзе это она жыве, на хутары, што ли? Не, я пачала ісці на Жалібожу. Домік ведьмы, ці што? На трамваі, потым праз лес, потым яшчэ... Прымалася. Так, ну-ка. Я, значыць, іду, там, як звычайная вёска, ўжо такая, наша беларуская вёска, частны сектар, я іду. Сабакі ўжо брэшуць. Сабакі брэшуць, так то было. Лес пачынае гусцець. Леса не было, але сабакі былі. Я іду і разумею, што вось я ўжо прыйшла, а нічога падобнага, бо на самом лекарі напісана, як бы, што гэта кабінет. Нічога там падазронага не было, што гэта нейкі дзіўны будзе кабінет. Я іду і разумею, што тут частны сектар, і як бы нічога падобнага на... Кабінеты няма. Ні на кабінет, ні на паліклініку. Кабінетамі не пахне. Нічым не пахне. Пахне толькі курынымі гэтымі. Ну ладно, не буду говорить. Я подходжу, там стоит такий дом, 3 паверхи ім было, і такі невялічкі. І там висить такий гігантський плакат, і на ім написано «Лекар-невролог», і там імя, прозвішча гэтай жанчыны. Я собі розумію, що, вось, гэта яна. Вось это кабінет. Гэта кабінет. Трэба прайсці праз дзірку ў плакаце. Нічога не написано, куди заходить. Я гляжу, там брама, я туди відкрила, заходжу.
звичайний двор, ну добре, йду, відкриваю двері. А там дим. Ні, не було. І висять ці Я в полини. цеху вже було. Ну. Я заходжу, там звичайно таке, якось як у наших бабуль, у деревенських тих в'язкових хатах, такі, я веду, мої бабулі гэта сені називалися. Таке відчиняєш, що там всякое стоїть, боти, вот это, вот, все таке. Вообще-то гумовые боты у навозе, вот это все, да? Ну, там нечто такое подобное было. И две такие стояли скамейки из древа. И там одна лестница такая была. Одна вверх, другая вниз. О, Я думаю, не, вниз не пойду, мне там еще забьют. Я пошла вверх, отчиняю двери, и там нікого нема. Просто... лялька только сидит, так? Нечто подобное. Там нікого нема. Зліва некие двери, и такие обычные древляные. На их на таким листочку А4 от руки написано «Не заходить, бо йде прийом». Вот так наперед там ну, якби гостиная, і ось тут, я так розумію, була кухня чи що, оттуль відчиняються двері, виходить жінка. С ножом? Ні, вона виходить, зараз покажу, і з її разом 4 собаки. Значить, одна собака у її вот тут сидить така, другая... Уже это была не собака, а манто? Не, ну это маленькие такие пёсики. Один тут, другие на вот так под мышкой несет, третий вот тут такие в кармане, и четвертый вот так идет там с её, побач яе. І вона стоїть на мені така недовольна глядіть. Я кажу, ну, пробачте, я ось прийшла на прийом на таку-то годину. І вона каже, треба ще почекати і показує мені на твою кімнату таку ось, як гостинну. І просто вона мені просто сказала, ідіть туди. Я зайшла у той покой, і він був вельми страшний. Там... У почекальню, так? Так, ну якби почекальня, або гостинний, був вельми страшний. Там було вельми шмат антикваріату. І він не такий, як ніхто збирає антикваріат, і якби, ну, його там розкладає, це пригоже. Це було вельми страшно, це було все отак запхано. Ну, і я почала все це оглядати, все одно не було чого робити. І там було 2 кресла. Я не ведала, чи можна у них садитися, бо я боялася, може не розвалиться. На яке кресло сама сядеш, на яке Я вирішила, що я нікуди сама не сяду. Я все обглядела, і тоді я така поворачиваюсь, бо я хотела поглядеть, что у меня сзади в той комнате. А там рука, вот синими пальцами. Нет. Я так поворачиваюсь, а там висит чучело кота. О, чучело кота, нормально. Я справді, я коли це побачила, я тоді, у той момент я хотіла почати чекати, бо мені направду, мені тоді зробилося справді так страшно, і відчиняються двері, де приймає та лікарка, виходить оттуль дід, назовемо його. Дядуля, такий мужчина у зрості. Ну, і я їй там кажу, дякую. І якби він її на прийомі був. І вона така до мене глядить, а ви до мене? Я кажу, так. І вона, добре, заходьте. Я заходжу в ту кімнату до її. Та кімната так само вельми дивна. Це якби вже кабінет доктора. І там на підлозі такий диван заслан, такий велизарозний, який у нас на стене бывает висеть. У некоторых людей хіба до сих пор висит. А, настенные такие, так, диван. Так, але він такий на підлозі лежав. Може упав со стенки? Ні, він там, я не веду, він там так лежав. Всі по ним якби ходили, ніхто не здимав обуток. І вона пішла, сіла, там такий стол стояв завалений всякими паперами. Ну, як я призвичайлася, наприклад, у Білорусі, ти йдеш за доктором, там таке кресло садишся разом з нею, ну і починаєш оповідати. У одно кресло у Білорусі? Ні. Ты садишься в другое, соседнее кресло. Ну, я пошла за ней, она мне кажет, чекай. И такая, мне кажет, кладися. Куда? На диван? И показываю на диван. Ага. Стою, не ведаю, что робить. И она, кладися на спину. Ну, я думаю, раз я вже прийшла, я ж лікар, я ж... Ну, конечно, я ж лікар. Я все повинна... Кладіся, розпранайся, зараз принесу. Я лікар, і вона підійшла до мене, нечто отак мені пальцями там поробила, понатискала. Куди понатискала? На ногу. Тоді вона мені каже, переворачуйся. А я нагадую, це той диван, по якому я
хвилину тому абуткам ходила. Ну Перевернулася. так і не стерильно вже. Ні. Я перевернулася, і вона почала мені нешта там по поясниці, так само нешта понатискала, така, добре, зрозуміла. І все, каже мені, уставай. Встань і іди. Я устала, пішла, вона сіла і починає друкувати. Якби вона каже, що зрозуміла, ось, і друкує, якби я кажу, але ну, ви ж там повинні були поглядіти. І вона, ні, мені не треба, мені так усе ясно. І починає на мені якби У так... мене вже було видіння вже говорить. І нам мені хто все видрукували, каже, ось, лячитеся, дає мені ту бумажку. Ну, я думаю, ну, треба ж заплатити, якби. І на землі, каже, коштувало, це було 250 злотих. Якби, і там було написано, що тільки налічка, карти не можна було. Ну, я ще, мені тоді казали, я знайомий казав, що платити за це не треба було. Я достаю ці гроші. Треба було не грошима. Я достаю, чим. Ну, я не ведаю. Звичайно, такі ворожбіти що беруть? Я не ведаю. Куриними лапками Я там, їй не ведаю. заплатила 250 злотих. Вачима, гадюки там. А вона мені каже, але у мене прийом тепер 300 злотих. Ага. Ну, я кажу, мені болі немає. Вона така, добре. Підходить до мене, бере, і ось так, я ще мені ось так зробила пальцем, ось так, там трохи мені що потикала і каже, 350. ні, вона каже, добре, може бути 250, так як іммігрант. А потикала пальцем, каже, а, ти іммігрант. Ну, бо вона зрозуміла, бо я не розмовляю чисто по-польську. Я забрала з цієї бумаги, які вона мені надрукувала, забрала всі свої заключення і почала тут утікати, бо я вже боялася там заставатися. А вже ніч? Ні, ну не ночь було, може 5, було 6. Повня. Я почала утікати, я утікаю і спускаюся знову в коридор, який там був, і там той мужчина сидить, дядуля, той, який передо мною був, і він сидить там от на той лавці, яка там. Я відкриваю двері, утікати збираюсь, і він сидить ось з таким видом просто. Таким? Ось таким. І просто він глядить, він глядить у нікуди, і він, ну все, він застив, сидить. Загіпнотизований, напевно, Я не ведаю, і я просто оттуль утікала, я просто ходила, і більше я... І тепер, це мій останній раз був, коли я ось так нікуди пішла, де не знаходиться нормальна поліклініка, я більше ніколи не зайду ні в одне таке місце, для мене це травма тепер. Олеся, розкажи, а ось ти сумуєш по Білорусі чи ні? Так, сумую. А ось по чим? По месяцах неких. Мне подобаецца месца, дзе я нарадзілася. Гэта Івянец, такі невялікі пасёлак гарадскога тыпу. І сумую па апошнім месяцу. Мы жылі ў Новай Баравой, таму сумую па людзях, якія там засталіся. А вось ёсць у цябе нейкая мара, вось такая, мара жыцця нейкая? Каб яшчэ можна было прыехаць у Беларусь. Пры якой умове ты б вот 100% вярнулася бы дадому? Я не думаю, што гэта ўмова можа адбыцца. А ўсё ж такі, калі вось... Можа, каб гэтыя пальцы адклеіліся. Зато ад таго, за што яны так моцна трымаюцца. Ну, ведаеш, я іх пагрызу трошачкі, канешне, гэтыя пальцы пасля праграмы. Пагрызу, можа быць, і спраўдзіцца твая гэтая умова. Алеся, даражэнькая, дзякуй табе, што сёння завітала да мяне ў госці. Дзякуй табе таксама. Падарункамі, нарэшце, хтосьці прыйшоў. Ну, і ў мяне, канешне, ёсць для цябе падарунак, ён ужо стаіць на стале. Гэты залаты шпіц. Можна яго браць? Так, бяры, канешне. Спецыяльна для цябе ў памяць пра нашу сённяшнюю сустрэчу. Дзякуй табе вялікі таксама, што запрасіў, і дзякуй за шпіца. А чаму ён залаты? Ну, таму што золата. Чаму? Золатавалютныя рэзервы Беларусі. Ну, ты белы, а шпіц залаты. Такое жыццё. Ну, добра. Дзякуй. І вам дзякуй, шаноўнае спадарства, што глядзелі сённяшні наш выпуск. Абавязкова стаўце падабайкі, падпісвайцеся і каментуйце гэтае відэа. І, канешне ж, харчуйцеся здорава разам з Алесяй і глядзіце ейныя рэцэпты ў ейным блогу. Да новых сустрэчаў! Пакуль! А неўролаг, прабач, што перабіваю, чым займаецца неўролаг? Не ведаю, што... Мозгам? Мозгам. Уже была такая головоломка.
Мозгом так само займається. Але і не. Але ў іншым, так, Так, не плане? ў маім выпадку. У мяне все добре. Я так думаю.